Выбарчая кампанія па выбарах у беларускі парламент на фінішнай прамой. Ідуць апошнія дні датэрміновага галасавання. Праходзіць яно даволі актыўна. За першыя 3 дні ў вобласці прагаласавалі 17,7% выбаршчыкаў. Гэта крыху больш, чым на папярэдніх парламенцкіх выбарах. Зарэгістраваных 79 кандыдатаў у дэпутаты працягваюць выбарчую гонку 66. 8 самі знялі кандыдатуры, астатнім адмянілі рэгістрацыю ў сувязі з парушэннем выбарчага кодекса. С ходом выбарчай кампании назіральнікаў Шанхайской организации супрацоўніцтва пазнаёміў старшыня областной выборчей комиссии Александр Коляда. Кампания идет в таком обычном режиме. Конечно, как обычно бывает, есть и споры, конфликты, но, по крайней мере, таких проблем, которые могут поставить под вопрос объективность выборов, их прозрачность, я считаю, на данный момент не имеется. Кароткатэрміновая місія міжнародных назіральнікаў АДШАС пачала працу 13 лістапада ў Мінску. У склад місіі ўваходзяць 17 чалавек, прадстаўнікі органаў заканадаўчай, выканаўчай улады, выбарчай сістэмы дзяржаў, членаў арганізацыі. У Брэсцкай вобласці пабывала рабочая група з 7 членаў місіі 6 краін – Китая, Таджикистана, Узбекистана, Казахстана, Пакистана і России. У рамках поездки наведванні выбарчых участкаў у областным цэнтры і раёнах. Мы не заметили никаких ненормальное. Все по нашему наблюдению до сих пор все идет гладко, нормально, все организовано на высоком уровне. Асобна кіраўнік місіі назіральнікаў Шанхайской организации супрацоўніцтва адзначыў актыўнасць выбараў як кандыдатаў, так і выбаршчыкаў. Во-первых, это активность. По активности участвующих в то есть зарегистрированных кандидатов. Во-вторых, это высокую ответственность ваших избирателей. Очень высокая ответственность избирателей перед своей страной. Місія Шанхайской организации супрацоўніцтва ўжо 3-й раз удзельнічае ў якасці назіральнікаў за выбарамі ў Беларусі. За ўвесь час арганізацыя сфарміравала 48 місій назіральнікаў у розных краінах. Гэта місія ў Беларусі ўжо 49-я. Людмила Салзна, Владислав Жибуль, телерадиокомпания «Брест».